Поважаний дядуля Мороз, я разумею, колькі дзіцячых лістоў вы атрымліваеце напярэдадні Новага года. І таму пішу загадзя, каб вы паспелі падаруначкі для мяне падрыхтаваць. Ой, а зараз трэба засяродзіцца і не забыцца пералічыць усё тое, што я хацеў бы атрымаць на Новы год. Тёма! Тёма! Топа. Ой, фух, добре, што ты ўжо тут. Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрый вечар усім. Ой, Тёмачка, ты мне вельмі патрэбны. Ой, толькі не зараз, бо я сур'ёзнай справай Ой, заняты. ну справа твоя можа пачакаць. Не можа. А я кажу, можа. Ну, не можа, Топа, я ліст дзядулі Марозу пішу. Ну, не перашкаджай. Угу! Які ты малайчына! Ага, чым раней ён мой ліст атрымае, тым болей часу у яго будзе на падрыхтоўку падаруначкаў для мяне. Табе падаруначкаў? А я падумаў, што ты віншавальны ліст да дня нараджэння пішаш. Каму ліст? Дзядулі Марозу. А што, у яго дзень нараджэння? Уяві сабе, я таксама не ведаў, а сёння пачуў, дык адразу да цябе. Мы ж не можам пакінуць дзядулю без віншавання адна. Не можам. Толькі што б яму такое падарыць? Можа, малюнак, ці вершык? А што? Я добра малюю, а ты верш выдумляй. Ну, паспрабую. І вось так. Усё гатова. Ой, прыгожа. І ў мяне нешта прыдумалася. Слухай. Ну, давай. Заставаться молодым вам, дядулечка, жадаем. Вещальгиться, не хвореть и николи не стареть. С днем варенья, дядуля Мороз, жадаем вам подаруночков воз. Ну як? Почекай, а може лепей так? З днем нарадження, дядуля Мороз, няхай червоніє заўсёды ваш нос. Опа, при чим тут нос? Просто дядуля Мороз без червоного носа зусім не дядуля Мороз. Добрый вечер усім. Привітання, феечка. Привітання. А что вы тут робите? Мы подарунки для Деда Мороза рыхтуем. Так, у яго ж день нараджэння, вы што, не ведаеце? Вядома, ведаю. І я таксама падрыхтавала для яго падарунак. Мяккую падушку з чароўнымі снамі. І перадам яе праз нашага беларускага дзядулю Мороза, які паехаў з Белавежскай пушчы да свайго брата ў Вялікі Устюг. Я нічога не зразумеў, а ты? Я? Феечка, вы нас усім заблыталі. Да якога брата? Да дзядулі Мороза. А што? Дядуляў Морозаў некалькі? Так, у нашага дзядулі Мороза шмат родных братоў. Напрыклад, у Англіі гэта Санта-Клаус. О! У Францыі Пэр-Наэль. Ого! А ў Фінляндыі Ёлупукі. І да каго тады на дзень нараджэння адправіўся наш дзядуля Мороз? Да дзядулі Мороза з Расіі. Ён больш за ўсіх падобны на нашага беларускага дзядулю Морозу. Менавіта там сёння ў Вялікім Усцюгі свята. Ну вось, дзень нараджэння сёння, а мы не паспеем. Ну што не паспеем? Ты свае падарункі перадай. А мы так стараліся, вот, і малюнак дзядулі Мороза І намалявалі. вершык прыдумалі. А Вялікі Устюг далёка ад Мінска? Далёка, але не вешаць носы. У нас жа ёсць цуда-тэхніка. Цуда-тэхніка? Так. Наш камп'ютар. Дзядуля Мороз таксама камп'ютар мае. І падаруначкі нашы атрымае. Ура! Значыць, па электроннай пошце святочная відэапаштоўка ад нас сёння прыйдзе. Хвіліначку, усміхаемся. Вось так. А зараз з малюнкам. Вось так. З вершыкам. Вось. Зараз падключым да камп'ютара. Праз некалькі секунд ваше відэавіншаванне будзе дастаўлена. Здорово! Які я ўсё ж такі малайчына, малюнак намаляваў. Я малайчына, я вершык сачыніў. Вы абодва малайцы, і я ўпэўнена, дзядулю Морозу гэта спадабаецца. Ура!
А зараз давайте глядзець мультфільм. Ну, давайте, дзеткі таксама яго ўжо чакаюць. В одном лесу жил гном по имени... Ну што, сябры маі, час рыхтавацца да сну. Зубки чистим, тварики и лапки мыем. Бацькоў цалуем і жадаем усім добрай ночы. Чароўных казачных сноў. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошеняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, каски все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так сама каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, воченяты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.